Следчыя раскрылі падрабязнасці расследавання па гучнай справе пра пазапраўную перапіску з падлеткамі. Фігурант 36-гадовы жыхар Мазырскага района. Па дадзеных следства, у ліпені 2023 года мужчына зарэгістраваў на нумар мабільнага тэлефона маці фэйкавую старонку ў сацыяльнай сетцы. Пад выдуманым імем выдаваў сябе за маладога хлопца і уступаў у перапіску са школьніцамі. Ён распавядаў дзецям пра парнаграфію, прасіў даслаць непрыстойныя відэа і фота, прапаноўваў сустрэцца, у тым ліку за матэрыяльнае ўзнагароджанне. Устаноўлена 45 эпізодаў злочыннай дзейнасці, учыненых на працягу 1,5 года. Потерпевшими признаны 35 человек в возрасте от 12 до 15 лет включительно, из которых большая часть проживает на территории Гомельской области. В числе потерпевших также 15-летний юноша, который ради развлечения общался в соцсети с фейковой страницей под видом девочки. Фигурант отказался от дачи показаний, вину не признал. На основании собранных доказательств жителю Мозырского района предъявлено обвинение по нескольким статьям Уголовного кодекса Республики Беларусь. Крымінальная справа разгледжана ў суде Новобелецкага района Гомеля. Прызначана пакаранне ў відзе пазбаўлення волі на тэрмін 10 гадоў з адбываннем у папраўчай калоніі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Прысуд у законную сілу не ўступіў.